Привітання, дівчинки і хлопчики. Ой, як я люблю читати казки. Особливо про принцес. Яны такие пригожие і добрі, і чулі. Мені здається, про чоловіка усе можна зрозуміти, коли поглядиш на його. Пригожий, значить, сміло можна сябравати. Добрый вечер, сябры. Ой, Яночка, а что ты читаешь? Казки, Буслик. О, здорово! Мне казки так само вельми подобаються. Особливо про розних живёл і птушок. А я більш за все люблю казки про принцес. Яны усі пригожі, а значить, добрі і чулі. Ти так лічиш, Яночка? Але Снежная королева так само вельми пригожая, тільки зовсім не чулая і не добрая, наоборот. Соправди? А, я зрозуміла. Яна ж снежная, значить холодная, тому і злосная. А ось остатні казочні пригожуні усі добрі. З першого погляду можна зрозуміти, що з ними можна сябравати. А коли хтось виглядає не вельми пригожа? Значить, треба остерігатися, бо непригожі – це, можливо, злодії. Чекай, Яночка, а ось я недавно прочитала казку Вільгельма Гауфа «Карлик Нос». Я пам'ятаю таку казку, але читати її мені не захотілося. Чому? Бо я побачила на малюнку головного героя, і мені він не сподобався. Такий несимпатичний. Справді, коли я побачив вияву гэтага персонажа, аж не наполохався криху. Упевнена, він злосний. Навошта письменник написав про такого злюку цілу казку? А ось ти помиляєшся, Яночка. Карлик Нос добрий і чулий хлопчик. Його просто зачарували. Так ось у чим справа. А ён не тільки здолів розбурити злые чари, але й вирятував одну знайомую. Чекай, Буслик, не розказуй далі. Я хочу прочитати гэтую казку. Сябры, і ви прочитайте. Ці попросите батьков прочитати вам перед сном історію про Карлика Носа. Ой-ой, і пригоди, і чарівництво. І скончиться усе добре, не хвилюйтеся. Але я вже не розумію, як персонаж з такою внешністю може бути добрим. Бо мені здається, по внешності нельга здогадатися про характер. А ось і можна. Наприклад, Попелушка. І симпатична, і добра. Царевна жабка. Яна і жабка у початку казки обаяльна, а у вигляді царевни, ой, пригожуня, очей не 200. А ти узгадай, Яночка, царицю сказки Олександра Пушкіна про царевну і 7 болотів. Пам'ятаю, там була цариця, доволі пригожая. Але зовсім не добрая, навіть злосная і хитрая. Ледь не звела со свету молодую царевну. Ды гэтая царыца была вялікай зайздрочніцай. Хацела заставацца самай-самай прыгожай у свеце. Во-во! Ведаеш што, Буслик? Ты мяне не пераўпэўніш. Згадаў 2 злосных прыгажунь, а ўсе астатнія прынцэсы добрыя, а злодзеі страшэнныя. Ой, мне складана з тобой спрачацца. Я больш люблю казкі пра жывёл. А вось коска па ўсіх кніжках падарожнічае. Давай яе паклічам. На жаль, сёння коска ў касмічнай энцыклапедыі і зараз нас не пачуе, бо вандруе па касмічных прасторах. Шкода. Але я ўпэўнена, што права. А калі не? Буслик, не спрачайся са мной. Добрый вечер, сябры. А аб чым спрэчка? Прывітанне, Тимофей. Добры вечар. Мы тут пра казкі разважаем. Напэўна, табе гэта не вельмі цікава. А вось і цікава. Я казкі вельмі люблю. Але ты амаль дарослы, Тимыч. І што? Мне, калі я быў маленькім, расказвалі і чыталі столькі казак. Яны, між іншым, вучаць дзетак быць чулымі.
і адрозніваць дабрыню ад зла. Вось і я кажу, што ў казках часцей за ўсё з першага погляду зразумела, хто добры, а хто злы. Ого, цікава. І як жа? Па знешнасці усе прыгажуні добрыя, а непрыгожыя персанажы зладзеі. Не пагаджуся. Давай, Яначка, узгадаем казку Сергея Аксакова «Пунцовая кветачка». Правильно, Тімыч, там галоўны герой такі жахлівы, а між іншым гэта зачараваны прынц, і ён абсалютна добры. Па знешнім якасцям нельга разабрацца, добры чалавек ці злы, зачараваны ці сапраўдны злодзей. Інакш казкі чытаць было б зусім не цікава. І ў жыцці ўсё так, як і ў казках, сябры. Па знешнасці ні ў якім разе нельга вырашыць, добры чалавек ці злы, разумны ці не вельмі. Каб зразумець, хто які на самой справе, трэба паразмаўляць, даведацца, якая ў чалавека душа. Так, знешнасць можа быць самай рознай, а душа прыгожай. Напэўна, я дарэмна чытала казкі пра прыгожых і добрых прынцэс. А ведаеце, што самае лепшае ў казках? Што? У іх заўсёды перамагае дабрыня, як бы яна не выглядала. Сапраўды, маленечкі, гэта галоўная асаблівасць казак. Так, яны на прыкладах вучаць дзетак рабіць добрыя ўчынкі. Можа, пачытаем зараз якую-небудзь цікавую казку? І я з задавальненнем далучуся. Можа, нават не толькі пачытаем, а яшчэ і разыграем. Але гэта ўжо заўтра. Бо зараз дзеткі ўжо чакаюць цікавы мультфільм. А што? У мультиках таксама перамагае дабрыня. І персонажы бываюць даволі прыгожыя. Глядзім мультфільм, сябры. А зараз, Табе час дадому вяртацца. А нам да адпачынку рыхтавацца. каб перад новым днём сіл набрацца. Здорово! Зараз мы па ролях развіталіся, а заўтра казку разыграем. А зараз бяжыце мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Дабранач, сябры! Жадаю самых казачных сноў. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.